Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Кася, а ти куди собралася? Як куди? Неужо не зрозуміла? Пойду відпочивати на озеро. А плавать збираєшся? Обов'язково. Я не просто плавать. Я опушу врятувальний круг на воду, лягу на його і попливу далеко-далеко від берега. А там на глибині я окуну голову у масу воду і буду розглядати пригожих рибок. Буду з ними вітатися, знайомитися. Магчима, розкажу про наш доброранок. Ну, фантазерка, а плавать ты умеешь? Лесик, Ники, ты неотъемлемый. Навошта мне уметь плавать? У меня есть врятувальный круг. Ты ж бачишь? Круг я бачу, але... Лысі не думай, мяне адгаворваць. Я уже настроилася, и не трэба мяне спынять. Я тебе не слухаю. Полина, скажи ты ёй. Я нашу партия зберэцца на озеро со своим кругом. Там может здарыцца что за угодно. Гэта ж небяспечна. Ну, Кася, мы ж у добраранку уже некалькі разоў рассказывали правила паводзінаў на воде. Сябры, вы, спадзяюся, памятаеце, што з выратавальнымі сродкамі ні ў якім разе нельга адплываць ад берага. І увогуле без нагляду дарослых нельга купацца. Нават у воду заходзіць. Кася, перастань рабіць выгляд, што нас не чуеш. Ты чую, я чую. Эх вы, я так марила позайматься снорклингом, а вы усё мне сапсавалі. Ого! Кася, ты мяне здзіўляеш. Ты ведаеш, што такое снорклінг? А я не ведаю. Раскажыце мне, калі ласка. І нашым гледачам, думаю, будзе вельмі цікава даведацца пра гэты ваш... Снорклинг, Полиночка. Ой, я з задавальненнем зараз усё раскажу. Снорклинг – гэта калі плывец не нырае глыбока, а плавае пад паверхняй вады з маскай. Трубкай і, магчыма, з ластамі. Толькі, Кася, вымушана цябе расчараваць. Што яшчэ? Вода ў нашых вадаёмах часцей за ўсё не такая празрыстая, каб можна было з паверхні ўбачыць рыбак. Ды і рыбкі нашыя не вельмі каляровыя. А чаму? А вось на гэтае пытанне я магу адказаць. Рыбкі, каб добра маскіравацца, па колеры падобныя да свайго асяроддзя. Правильно, Полинка. Таму ў Чырвоным моры на яркіх каралавых рыфах рыбы таксама вельмі яркія і рознакаляровыя. А ў нас яны хаваюцца ад драпежнікаў, калі прымаюць колер, напрыклад, пясчанага дна. Во, як цікава! Я гэтага не ведала. Дзякуй вам, сябры! А я, дарэчы, шмат цікавага пра розных рыб ведаю. Магу расказаць і нават тое-сёе паказаць. Кася, згаджайся. Гэта, вядома, не снорклінг, але таксама нядрэнная прапанова. А потым на озеро купацца побяжым? Калі з намі хто-небудзь пойдзе з дарослых, абавязкова. Добра, угаварылі. Давай, расказвай пра сваіх рыб. У мяне вельмі шмат інфармацыі. Давайте я крыху сістэматызую, выберу самую цікавую, а вы пакуль мульцік паглядзіце. Мультик паглядзець? Я заўсёды згодная. Давай, Лесик, рассказывай про своих рыб. Мы з гледачамі уважліва слухаем. Толькі памятай, разумнік, што мы ў добраранку шмат разоў пра розных рыб ужо гаварылі. Так што, калі ты паўторыся, мы тебе далей слухаць не будзем. А што будзеце рабіць? Мы будзем пляскаць у далонькі так громко, што ніхто нічога не пачуе. Сябры, паспрабуем? Давайте, не шкадуйце далонек. Полина, показвай прыклад. Вось, Лесик, як мы умеем. Так што давай добра, падумай перад тым, як нешта расказваць. Апладысменты я спадзяюся пачуць. Але вы будете аплодировать мне ад здзіўлення, бо на нашай планеце ёсць рыбы, пра існаванне якіх многія нават не здагадваюцца. А такую рыбу, з якой я вас зараз пазнаёмлю, вы не можете сабе нават уявіць. Ну, Лесик заінтрыгаваў. Што ж такога незвычайнага ў гэтай рыбе? Можа, яна па дрэвах лазіць умее, а? Бінга, Кася, ты правильно здагадалася. Не можа быць. Лесик, ты, вядома, самая разумная зачыня ў свеце, але ты ўпэўнены, што існуе рыба, якая можа ўскараскацца на дрэва? Я упэўнены. І зараз я вам пра яе падрабязна раскажу і пакажу. Вашай увазе анабас. Ого, ніколі пра такую не чула. Анабас? Трэба запомніць. А што азначае яе імя? Назва анабас перакладаецца з малайскай мовы як рыба-дравалас.
Яшчэ яе называюць рыба-паўзун. Яна свабодна выходзіць з вады і перасоўваецца па сушы. А навошта ёй выходзіць на сушу? Выходзяць анабасы з вады, каб знайсці ежу або перабрацца ў іншы вадаём. Так яны ратуюцца ад засухі. У пошуках ежы яны могуць залазіць нават на невысокія дрэвы. І што? Доўга гэта рыбка можа знаходзіцца на сушы? Анабасы здольныя прабыць на сушы до 8 гадзін. Ого, цікава. А як жа яны перасоўваюцца? Ног жа у анабасаў, як мы бачым, няма. А перасоўвацца ім дапамагаюць плаўнікі і хвост, якім яны адштурхоўваюцца ад зямлі, і спецыяльныя жаберныя шыпы. Ну раскажы яшчэ, разумнік, што гэтыя рыбы перасоўваюцца з вялікай хуткасцю, каб усіх канчаткова здзівіць. А вось гэтага не скажу. Чаго няма, таго няма. Хуткасць перасоўвання анабасаў невысокая, усяго каля 100 метраў за гадзіну. І перасоўваюцца яны часцей за ўсё ноччу. Ну, Лесік, ну здзівіў. Расказвай цяпер, дзе жывуць гэтыя цудоўныя анабасы? Анабасы шырока распаўсюджаны ў Індыі, на востраве Шры-Ланка і ў паўднёва-ўсходняй Азіі. Так што, сябры, калі вы плануеце на канікулах наведаць адну з гэтых краін, уважліва глядзіце пад ногі і на маленькія дрэўцы. Можа вам пашасціць убачыць анабаса? А табе, Лесік, апладысменты, якія ты заслугоўваеш. Мы не разлічвалі на такое цікавае знаёмства. Ой, ну, добра, вымушана прызнаць, што ты сапраўды самая разумная зайчаня ў свеце. Дзякуй. Але я яшчэ толькі вучуся. І самае здзіплае. А вось тут вы памыляецеся. Мне падабаецца час ад часу пахваліцца рэдкімі ведамі. І ў мяне ёсць яшчэ чым вас здзівіць. Але зараз ты заслугоўваеш узнагароду. Хочаш з намі паглядзець цікавы мультфільм? Ад мультфільма нават самыя разумныя ніколі не адмаўляюцца. Тады давайте глядзець хутчэй. Цікава ж, знаёмства з кім Лесік нам яшчэ прапануе пасля мультфільма. Ну, Лесік, якая яшчэ цікавая рыбка да нас сёння ў госці завітае? Давайте я іх вам назову і пакажу, бо калі мы будзем падрабязна размаўляць пра кожную з іх, не паспеем схадзіць на возера. Лесік, мне і пра рыб незвычайных паслухаць цікава, і на возера хочацца. А зробім вось як. Лесік зараз назаве і пакажа нам самых цікавых рыб, якіх ён ведае. А нашы гледачы дома прачытаюць пра іх і намалююць самых цікавых, а потым дашлюць нам у добраранак. Дамовіліся? Гэта добрая прапанова. Так што глядзіце, запамінайце назвы і здзіўляйцеся. Перад вамі рыба-трыножак. Ой, якая смешная! Сапраўды, у яе нібы 3 нагі. А вось яшчэ цудоўная рыбка. Велікарот ці рыба-пелікан. Ну і дзівосна яна выглядае. Нават падобная на фотамантаж рыбы з пеліканам. Адсюль і назва, але плывем далей. І па курсе ў нас бочка-вока. Гэта рыба з празрыстай галавой, пра якую пакуль няшмат ведаюць нават вучоныя. Ну проста немагчыма ўявіць, якія рыбкі сустракаюцца. А вось рыба срэбраны паравоз. Прыгожая якая. Прыгожая, але атрутная. А яшчэ я вас хачу пазнаёміць. Лесік, спыніся, калі ласка. Я і гэтых прыгажуноў не ўсіх запомніла. Давай лепш паглядзім на іх яшчэ раз, а з астатнімі пазнаёмімся ў іншы дзень. Сапраўды, Лесік, пералічы яшчэ раз, калі ласка, тых, каго нашы гледачы будуць вывучаць і потым маляваць. Ну, добра. Я пазнаёміў вас сёння з анабасам. Потым да нас заплывала рыба-трыножак. Пасля я прадставіў вялікарота ці рыбу-пелікана. Потым была дзівосная рыбка-бочка-вока. Затым да нас заплываў пазнаёміцца срэбраны паравоз. Ну, Лесік, дзякуй табе вялікі. Я нібыта панырала з аквалангам. Столькі цікавых рыб убачыла. Рыбы былі сапраўды цікавыя. А зараз давайце глядзець чарговы мультфільм. Сябры, якія ў вас планы на дзень? Кася хоча сказаць, што самы час адпраўляцца дыхаць свежым паветрам. З дарослымі можна у лес ці на возера, а калі ў вас дзіцячая кампанія, будзе цікава пагуляць у двары. Вы ж ведаеце шмат добрых гульняў. А можна дапамагчы дарослым, каб яны хутчэй скончылі свае справы і пагулялі разам з вамі. Усё, хопіць размоў, пабеглі!
дапамаглі. Толькі давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку, У нашым добраранку!